Припинак – завод газоапарат. Наступний припинак – університет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинак – університет. Автобус рухається по маршруту номер 27. Припинак – університет. Наступний припинак – Гоголя. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинак – Гоголя. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак Гоголя. Наступны прыпынак бульвар космонавтаў. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – бульвар космонавтов. Припинок – бульвар космонавтов. Наступний припинок – Мопра. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Мопра. Паважаныя пассажиры, будьте узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак Мопра. Наступны прыпынак Зялёная. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак Зялёная. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак Зялёная. Наступны прыпынак Центр маладзёжнай творчасці. Осторожно, двери зачиняються. Наступны прыпынак Центр маладзёжнай творчасці. Паважаныя пассажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак Центр маладзёжнай творчасці. Наступны прыпынак Завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступны прыпынак Завод. Прыпынак Завод. Наступны прыпынак Богданчука. Осторожно, двери зачиняються. Наступны прыпынак Богданчука. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак Богданчука. Наступны прыпынак Цэнтральная паліклініка. Осторожно, двери зачиняються. Наступны прыпынак Цэнтральная паліклініка. Автобус рухается по маршруту номер 27. Прыпынак Цэнтральная паліклініка. Наступны прыпынак гостиница «Юнацтва». Осторожно, двери зачиняються. Наступны прыпынак гостиница «Юнацтва». Прыпынак гостиница «Юнацтва». Наступны прыпынак стадыён «Будаўнік». Осторожно, двери зачиняються. Наступны прыпынак стадыён «Будаўнік». Паважаныя пассажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту.
Припинок – стадыён «Будаўнік». Наступны припинок – Ленінградская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок – Ленінградская. Припинок – Ленінградская. Наступны припинок – Палац спорту «Вікторія». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок – Палац спорту «Вікторія». Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок – Палац спорту «Вікторія». Наступны припинок – тралейбусны парк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок – троллейбусный парк. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Припинок – троллейбусный парк. Наступны припинок – новые задворцы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок – новые задворцы. Аўтобус рухаецца по маршруту номер 27. Припинок – новые задворцы. Наступны припинок – старые задворцы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок – старые задворцы. Припинок – старые задворцы. Наступны припинок – аўтарынак. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок – аўтарынак. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок – аўтарынак. Наступны припинок – гасцініца «Дружба». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок – гасцініца «Дружба». Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок – гасцініца «Дружба». Канцавы припинок.